Для беларускіх дэмакратычных сілаў гэта важны сімвалічны крок. Раней афіцыйнага запрашэння ва ўкраінскую сталіцу не было. Ціханаўская падзякавала Владзіміру Зяленскаму за падтрымку дэмакратычнай Беларусі, за выразны падзел беларускага грамадства і афіцыйных уладаў, а таксама за прыём апошняй групы беларускіх палітвязняў. Асобна яна адзначыла выступ прэзідэнта Украіны на цырымоніі памяці Кастуся Каліноўскага і паўстанцаў 1863 года. Бакі абмеркавалі працэс вызвалення палітвязняў, а таксама санкцыйную палітыку і каардынацыю з еўрапейскімі і амерыканскімі партнёрамі. Уздымалася і пытанне прыцягнення Александра Лукашэнкі і яго атачэння да адказнасці, у тым ліку за вываз украінскіх дзяцей. Ціханаўская прапанавала прызначыць спецпасланніка для Беларусі і выступіла за ўзмацненне працы дэмакратычнай місіі ў Кіеве. Яна падкрэсліла, што будучыня свабоднай Беларусі і Украіны наўпрост звязаныя, а двухбаковая супраца будзе толькі паглыбляцца. На відэасувязі Євген Магда, палітолог з України. Спадар Євгеній, добрий вечір. Добре. Привітання. Так само Віталій Циганков, політичний оглядальник у нашій студії. Добрий вечір. Привітання. Спадар Євген, все ж таки Володимир Зеленський, поразмовлявши со Світланою Тихановською, як ви адзначаєте, виказав таким чином свою позицію відносно розміщеного у Білорусі арешника. Ці так насамрэч може виглядати ситуація, на ваш погляд? Я думаю, що так. Тому що, знаєте, коли зустріч не складалася протягом років, а тут вона склалася достатньо швидко, то, очевидно, був якийсь каталізатор, як нас вчили в школі на уроках хімії, який підштовхнув ці процеси. Тому я вбачаю, що це саме такий процес. Віталь, ці можна пагадзіцца таксама вось з такім меркаваннем? Я думаю, нават в шырэйшым сэнсе можна сказаць, што гэта был адказ Зеленскага на змяненне статуса-кво, бо пэўны статус-кво, хоць і хісткі, але быў дасягнуты, там мы не нападаем, вы не робіце ніякіх ваенных дзеянняў ці падрыўных дзеянняў, але тут пачалось нібыта, што яшчэ не даказана, размяшчэнне ядзернай зброі, нібыта размяшчэнне арешніка, і Кіеў зразумеў, што павялічылась таксама залежнасць беларускай военной промысловости от российской, все больше это процент, все больше не працуюць на российскую военку. И Киев подумал, что пора бы уже неяк отказывать, мне так выглядая, и пакуль не некими военными, не дай боже, сродками, але политичными вот такую видовочную плевуху Лукашенко зрабіць не только факт встречи Зеленского с Тихановской, але и в больш широким контексте все выказывания Зеленского про Беларусь апошнім часам, яны вельмі рэзкія, что беларусы не маюць правоў, балон, собака Лукашенко мае больш правоў, чым большасць беларусаў. Больш за тое, в адным з выступаў ён сказаў пра тое, што ў Беларусі можа успыхнуць народнае паўстанне супраць дыктатуры. Гэта, так сказаць, в практыцы міждзяржаўных адносінаў явны знак, што адносіны пагаршаюцца. І таксама цікавы момант, вось гэтае выказванне і пра Шпіца, і пра беларусаў прагучалі ў Вільні з нагоды мерапрыемстваў датычных паўстання. Для беларусаў вядомае паўстанне Кастуся Каліноўскага, дзе ён выказаўся, у тым ліку вельмі шмат гаварыў пра беларусаў, звязваў у тым ліку з паўстаннем, з Каліноўскім. І мы памятаем, што папярэдні раз, калі ў Варшаве выказваўся Зеленскі, то тады быў нават такі міні-скандал, ён не згадаў беларусаў наагул. Спадарства, такое адкрытае пытанне, ці зараз мы маем вось гэты сур'ёзны палітычны паварот, што Кіеў канчаткова махнуў рукою на Лукашэнку, каб яго там не злаваць дзеда, там і так далей, і ўжо размаўляць выключна з прадстаўнікамі новай дэмакратычнай Беларусі. І ці гэта вот такая папросту, сітуацыя папросту так склалася, як вы лічыце? Таму што многія яшчэ гаварылі пра тое, што Падаляка прыбралі, Ермака прыбралі, которые настойвалі на тым, каб Зеленскі холодно ставіўся да беларускіх дэмсілаў, прыбралі і адразу пацяплела. Наколькі гэта сур'ёзны паварот? Можа, з Євгена пачнем? Прошу, але не зливати діда пропонували не українці. А ми не казали про це. З білоруських аналітиків. Правда? Безумовно. Тут у нас не було такої позиції. В Україні, без перебільшення, особливо тих областях, куди росіяни заходили з території Білорусі, як ви пам'ятаєте, як ви розумієте,
протягом цих 47 місяців. Всі пам'ятають, що там було. Як ракети летіли, це все люди пам'ятають. Але я зараз про інше. Я думаю, що Подоляка я б не перебільшував роль, тому що якщо один радник керівника Офісу президента формує політику, правда, з ним білоруські незалежні медіа дуже активно спілкувалися, підносили його на недосяжну височінь, то сьогодні вони і бачать в ньому, так би мовити, того злого генія, який заважав розквіту білорусько-українських відносин, заважав політичному роману Світлани Тихановської і Володимира Зеленського. Але що стосується, власне, зміни керівника Офісу президента, то я вбачаю, наприклад, в цьому те, що прийшов Кирило Буданов, він брав участь у приїзді понад сотні політичних ув'язнених з Білорусі в Україну. Нагадаю, що ніхто з них в Україні не залишився. До речі, це теж такий цікавий критерій відносин. Але в будь-якому випадку, ми, знаєте, давайте будемо дивитись, який буде наступний крок. Тому що якщо ми від розмови в лобі готелю робимо зразу далекосяжні висновки про майбутній династичний шлюб чи ще щось, то я думаю, це, як кажуть, що занадто, то не здорово. Зарано казаць таксама штосьці пакуль, Віталь. Конечно, это, перш за ўсё, сімвалічны крок, але гэта все-таки реально поворот, это реально перамена, і 4 гады добіваліся гэтага, і беларускія дэмакратычныя сілы больш актыўных стасункаў з Кіевам не ўдавалася. Зараз сам Кіев пашоў насустрач, это значит все-таки нешта азначае. Я думаю, і Евген не палічыць, што гэта нічога не азначае. Але тут можа быць як і тое, што гэта нейкія тактычныя меркаванні, і потым Кіев гэтую рыторыку всю забудзе, але это не зусім так. Уже афіцыйна на этой же сустрэчы Зеленскі запрасіў Ціхановскую Кіев. Навряд ці магчыма уже адмовіцца будзе ад гэтага запрашэння. Калі будзе гэты візіт, нам будзе абстаўлены як на нейкім фармальна высокім узроўні. Вось як это звычайна бывае пры сустрэчах Ціхановскага в іншых краінах, і гэта таксама будзе уже пэўны паказнік, што это уже далейшы крок. Але сыходзім з таго, што все-таки Украіна, як тут Евген, скажем, уже больш палымяна і ярка не хоча, канешне, адкрываць ніякі другі фронт, але разам з тым яна разумее, што зразумела за гэтыя гады, што Лукашенко ні на чого такога сам не пойдзе. Маецца на ўвазе ні на высадку беларускіх войскаў, ні на рэзкія крокі. В дадзеным выпадку, абстрактна кажучы, мне здаецца, Лукашенку больш можна баяцца Кіева, чым Украіне баяцца Лукашэнкі. Этих яго войска, якое не мае ні жыццёвага, ні баявога вопыта, нічога. Вось, можна баяцца только расійскіх, так сказать, арешнікаў з тэрыторыі Беларусі. А в Беларусі афіцыйна ёсць што баяцца, і нафтазаводы, якія з'яўляюцца нейкай легальнай мішэнню, паколькі Украіна атакуе расійскія нафтазаводы, а беларускі пакуль не атакуе. І тая ж тэрыторыя, тая ж база, на якой нібыта размяшчаецца арешнік, таксама цалкам з'яўляецца такой легітымнай цэлью для украінскіх вайсковых сілаў. Так што ў дадзеным выпадку, мне здаецца, на гэта і націскае Зеленскі, што бойся нас. Скажем, мы можем пачаць только сустрэчы з Ціхановскай, але далей паглядзім на твае паводзіны, можа і горш будзе. Спадар Евген, вы там падымалі руку падчас прамовы Віталя, хацелі штосьці дадаць, я так разумею. Будь ласка. Я хотів трохи додати, з вашого дозволу. В Україні вже кілька років є гарячі голови, які пропонують, тим більше, що білоруські НПЗ, вони в зоні досягнення артилерійського вогню, тобто я вже не кажу про дрони і про все інше, тобто здавалося б, накрити їх з території України нема нічого легшого, теоретично. Але ж ми розуміємо, що це буде приводом для війни, не тільки тому, що це Білорусь, не те, що тому, що це державні підприємства, а тому, що це джерела отримання Білорусю, Лукашенком конкретно грошей. І це, так би мовити, його іграшки. Я згоден з Віталієм в тому сенсі, що білоруські військові не хочуть воювати проти України. Але, скажімо, ескалація
відносин, хіба вона завадить, ну, наприклад, росіянам перекинути кілька тисяч, переодягнути їх в білоруські однострої і використати їх як білоруських військових? Нагадаю, що від білорусько-українського кордону до Києва трохи більше 100 кілометрів. І створити нову лінію фронту 1000-кілометрову, я не думаю, що Україна до цього готова. Це не той сценарій, який нам сьогодні потрібен. Що стосується потенційного візиту Світлани Тихановської до Києва, то ми не знаємо, яким він буде. Я тільки хочу одне сказати, що це для неї буде перший візит в воюючу країну. Вона за час свого перебування на чолі білоруських демократичних сил їздила до різних держав, але ніколи не їздила до держави, де війна. І просто, ну, скажімо, риторика за все хороше проти всього поганого, вона не пройде. І я думаю, це абсолютно зрозуміло. Я ж думаю, она не ездила не тому, что она не хотела, а тому, что не было адпаведных адказаў адпаведнага ўзроўню з боку афіцыйнага Киева, на якім яны гатовы былі яе прымаць. Зараз, может быть, это змянілася, але я б не сказал, что это яе віна, что она не ездила. Она не могла поехать як звычайны турыст туды, пакуль ад Киева не было жадання гэты візіт зрабіць дастаткова сур'ёзным. Так, і при этом Я згоден з тим, що не було. Што дарадцы, напрыклад, Ціханаўскай, яны прыязджалі неаднаразова ў Кіў, у тым ліку, напрыклад, Анатолій Лябедзька, прыязджалі іншыя палітыкі, у тым ліку, падаецца, Франак Вячорка быў таксама неаднаразова, наведваў украінскую сталіцу. То бок не было толькі самого факту візіты самой Світланы Ціханаўскай, ну, па тым прычынам, якія назваў Віталь. Спадар Евген, калі ўжо загаварылі пра ўзаемаадносіны на ўзроўні Ціханаўская, Зеленскі, беларускія дэмакратычныя сілы і афіцыйныя ўлады Украіны, то вось гэтая сустрэча, которая была цяпер паміж Зеленскім і Ціханаўскай, она, в прынцыпе, акрэсліла, якая ёсць зацікаўленасць беларускага боку. Гэта размовы пра правы беларусаў ва ўкраіне, там заблакаваныя рахункі, прававы статус іх, пытанні там добраахвотнікаў, пытанні палонных беларускіх, которые утрымліваюцца ў Расіі. Цэлы шэраг пытанняў. Безумоўна, там будзе яшчэ пытанне ўзаемадзеянняў на міжнароднай палітычнай арэне, каб сінхранізаваць нейкія выказванні наконт патрэбы дэмакратызацыі Беларусі. Гэта, зразумела, зацікаўленасць беларускага боку. У чым зацікаўленасць украінскага боку афіцыйна можа быць вось у навязванні кантактаў з дэмакратычнай Беларусі? Пане Валер, я розумію, що станом на сьогодні Світлана Тихановська, як і будь-який інший представник білоруських демократичних сил, він може тільки говорити на перспективу. Що буде, коли ми прийдемо до влади? Або що буде, якщо ми прийдемо до влади? Станом на сьогодні, ну, тобто, чому, наприклад, той самий Ігор Кизин констатував, що зустріч дійсно потрібна, але вона трошки запізніло відбулася. Тому що зараз білоруські демократичні сили, ну, скажімо, не в кращій політичній формі. Не будемо зараз тут торкатися. Я думаю, що наші глядачі цілком розуміють, в чому справа. Питання в тому, що Україна, я думаю, зацікавлена насамперед в транзиті українського досвіду. Тому що на сьогодні Білорусь і Україна за своїм розвитком, як пострадянські країни, вони найближчі один до одного. Бо, дивіться, інші держави нашого регіону, ну, Росію ми не беремо, а Литва, Латвія і Польща, вони вже члени ЄС і НАТО. Тобто Україна має транслювати свій досвід на Білорусь. І я за те, щоб це були і переклади білоруських книжок в Україні, і це були, можливо, місця для білоруських студентів, якщо будуть охочі, щоб це були різноманітні прояви взаємодії не тільки лідерів політичних. Якщо ми будемо опиратися тільки на тему політичного лідерства, ми далеко не заїдемо. Як ми чекали роками цієї зустрічі, ну от вона відбулася. Але ж має бути не просто зустріч, а має йти якийсь
рух далі на горизонтальному рівні. Евгений, дзякуй. Віталь, калі загаварылі пра будучню, тут цяжка паспрачацца з Евгенам наконт таго, што беларускія дэмсілы могуць гаварыць пра тое, як далей жыць. Але ці можам тады гаварыць пра тое, што афіцыйны Кіеў у пэўным сэнсе вяртае дэмакратычную Беларусь у міжнародную павестку, тому што я памятаю, колькі разоў я бачыў гэтыя мапы міжмор'я вось гэтых дзяржаваў, і там такой дзірой пасярэдзіне была Беларусь, она папросту была па-за кантэкстам. Палякі дамаўляліся з краінамі з балцкімі дзяржавамі, з Украінай, а Беларусі як бы вот не было. Ці вяртаецца вось гэты складзены пазл, на твою думку? Ну, так, нельга так, на жаль, адразу сказаць, што вось сказаў Зеленскі пра сустрэчу з Ціхановскай, і всё, да, і Беларусь уже все стала пупам і цэнтрам Европы, так? Я, можа быць, ну, конечно, тэндэнцыя в гэтым накірунку ёсць, што яшчэ і цяпер, як бы можам казаць, і таксама трошкі перабольшваючы, але і Кіеў, так сказаць, на нашым баку, мы можам гэта казаць, это, безумоўна, ну, вельмі істотная з'ява, істотная навіна. Я б сказаў нават больш, што, ведаеце, в нашых зараз ну, па гэты бок, скажем, барыкады мяжы в наших дыскусіях пра тое, якую выбраць стратэгію, і ці можна, як там дыскусіі чарговы раз узняліся на новую вяршыню пасля знакамітага інтэрв'ю Калеснікавай, ці трэба ісці на дыялог з рэжымам, ці не трэба. І вось тут на гэтым фоне Зеленскі выступае як явны, ну, скажем, саюзнік Ціхановскай. І, адпаведна, напэўна, саюзнікі гэтага падыходу ціску, падыходу змагання, падыходу не дыялогу, паколькі з таго, што кажа Зеленскі, як можна з гэтым дыктатурай весці дыялог, і як можна, ну, скажем, ісці на дамовы з гэтым рэжымам, который сяляк дапамагае ваяваць Расіі, дапамагае забіваць украінскіх грамадзян. І я думаю, што в гэтай нашай внутренняй беларускай дыскусіі слова Зеленскага зараз вельмі істотна. Потому что мы привыкли внутри беларускай дыскусіі, што можна там матюкаць Европу, там США, которые там робяць неправільна ці недастатковую увагу, а вось матюкаць Киев у нас неяк не прынята, бо яны ваююць, яны пад агнём. І ўсе бакі спасылаюцца на Киев. Яны святыя, да. І то, што сказал Киев, гэта то, што цяжка з імі спрачацца. Вы што, супраць Зеленскага, который ратуе краіну ад расійскіх бамбёжак, значит, то, што ён кажа, это правильно. Так што скажем, што гэта даволі важкі аргумент у нашых внутрыбеларускіх спрэчках.